Дорогие парафіяні, уміловані у Христі, пану брати і сестри, переживаючи сьогоднішню недільну Евхаристію, розважаючи Боже Слово, на серце мені лягло моцно Слово Єзуса, яке виказав, і хочу за тим ділитися з вами і розважити ближей у нашому духовному житті. Імкніцеся пройсти праз вузкую браму, бо, кажу вам, многие будут спрабаваць увайсці, але не змогуць. У валадарство Божие, оказывается, уваходится праз вузкую браму, не праз широкие ворота. Узкая брама. А что это за узкая брама? Езус у іншым месцы Евангелии кажа, что «Я есть брама овечек». То есть брамой у валадарства Божие есть Иисус. Далее перед Евангелием мы почули аккламацию, взятую из Слова Божия, Евангелии 14 главы. Иисус кажа, «Ніхто не приходить до Айца інакш, як толькі праз мяне». То есть до Айца, до Бога Айца, нема іншай дороги. Толькі праз Єзуса. Цікаво, не? Єзус каже, «Я дорога, я правда, я життя». Знаете, так можно сказать каждый политик, каждый там какой-то предводитель секты. Я правда, я життя, слушайте меня, да-да-да-да, я. Кто прошел праз смерть и воскресение? Только один. Только Иисус. Поэтому все лидеры человечие не заравняются и не могут заравняться с Божьим Сыном. И только один шлях до Отца, Иисус скажет. І тому ми хочемо задуматися, наскільки справді Єзус для мене, християнина, з'являється тією брамою. І наскільки я з Єзусом іду цим шляхом. А яким шляхом пройшов Єзус? Шляхом терпіння, шляхом послухняності, шляхом різного роду випробувань. І Він взяв на себе пакуты и кары. Езус на себе узял проклятие человечего роду. Я коли молюся об духовном вызволении и бачу, что, например, у семьи многих людей есть шмат зла в минулых поколениях. И такую молитву вырачения мы робим. Я, Виктор, я, Светлана, у имя Иисуса Христа, от имя моего роду, я виракаюся усіх наступствів зла, прокляттів, бо мой Господь, Єсус Христос, узяв на себе усі прокляття чоловічого роду. І я не хочу жити у дренним наслідді, у наступствах зла. Я хочу жити новим життям у Єсусі. Єсус за мене терпів, і я хочу з Єсусом уваходить у Божие валадарство. Іншої дороги нема. І тому кожен, хто удзельнічає у молитві визволення, духовного оздоровлення, проходить терпіння разом з Єсусом. А ви, мої парафіяни, ведаєте, ті, хто удзельнічає у кардіотерапії, наприклад, як не просто пройти шлях пробачення. Так пригоже, ксенз Миколай говорив конференцію про пробачення, так здається просто. Ні, це не просто. Це шлях терпіння. Це шлях випробування. З Єсусом ти повинен пройти покути, бачити многое. І, вертаючись до другого читання сьогоднішнього, послання до Гебреїв, де автор каже,
Сыне, не погарджай покараннем Пана и не падай духом, коли Он докарает тебе. У нас недоброе мышление относно кары Божьей, мне здаецца, у многіх людзей. Мы адносімся да Господа як да некага такого, ведаеце, суддзі, які толькі сядзіць і карае і вымервае некую справядлівасць. Ага, зрабіў так і получиш так, зрабіў так, то получиш так. Не забывайте, мои дорогие, что Бог наш Отец. И это антропоморфизм, коли мы кажем про покарание Божие. Бо у нас образ кары, откуда он выходит? Из нашей семьи. Мы ведаем, як батька карає, не, альбо маті. На колені, гуми там, ремням или що там, вульгарщина там, и так далее. У нас образы каров, знаете, такие у многих. И опыт кары бацькоўскай, на жаль, такие, знаете, и коли мы это перекладаем у своих думках, да, что Господь вот карае да, за грахи, то, конечно, такого Бога я бы не хотел. А Бог наш не такі, як вы думаете. У маім разуменні кара Божая – гэта допуск твайго выбару. Успомнім стары запавет, калі Господь даваў права Маісею, і ў кнігі паўторнага закону таксама пра гэта пішацца. Да, Господь кажа, ставлю перад табою жыццё і смерць, добро і зло. Што выбереш, то маеш. Зачастую мы пакутаем у большинстве сваім, да, по прычыне наших выбараў, альбо выбараў наших продкаў. І адразу кажам, Бог там карае. Это наш выбор быў, альбо выбор наших бацькоў. У наступствах чаго мы удзельнічаем. Это таксама, як пакінуць касцёл брудны пасля нядзелі і не прыбраць яго. У наступную нядзелю мы прыходзім, да, і вось будзем сядзець у балоце. Все надо прибирать. Але калі Господь, да, Слово Божие кажа, Господь любіць, і калі з любоўю карае, Слово Божие кажа, да, б'е кожнага, каго прымае як сына. Это не прымайце гэтыя словы ў сваім образе карання. Не, это не так. Поглядите, Бог Отец свайго сына выдаў на пакаранне. Так, Езус быў невінны. Езус нічога благога не зрабіў, за што ён бы па справядлівасці панёс бы наказанне. Хто скажа, а хоць адзін грэх у бок Езуса? Нема. Это нам 1000 грехов можно закидывать. Ты в этом виноват, в этом виноват. Езус 0. Але Езус был знішчаны пракляццямі наступстваў граху чалавечых. Знішчаны. І вытрываў гэтае цярпенне ў паслухмянасці з любові да Бога і да чалавецтва і паказаў нам шлях пакоры. І таму для хрысціяніна часамі дапушчэнне некіх караў, ну, это в нашым паняцці караў, да, дапушчэнне некага зла, допустим, цярпенне, это можна назваць, там, хваробы, альбо некага негатыўнага опыта для мяне па-людскі, думаючы, да, это дарога ачышчэння. Это, ведаеце, для чаго нам дадзена? Каб мы у гардыні свае не ўзраслі і не забыліся пра тое, хто мы і дзе наша месца. Што мы павінны жыць у любові і павінны спадзявацца на Божую ласку. Не займацца самаспасеннем, не займацца тым, што я неба сам сабе здабуду. Не, ты не здабудзеш неба сам. Многім людзям сёння Бог не патрэбны, бо яны лічаць, што яны багі, што яны ўсё сёння асягнулі, яны ўсё могуць. Неправда, это найбольшая ложь. Ложь, это вранье.
Если кто думает, что он себе спасе, да, и себе забезпечить будучиню, это ложь. Яким дьявол играє многим, а на чим играє? На гордині. І ведаеце, по-другому до чалавека часамі не дойдзе, пакуль ён не ўбачыць у момант цярпення сваёй памылкі. Чалавек у сваёй самадастатковасці часамі можа быць так упэўнены, што ён правільна робіць. Пагарджаючы іншымі, не слухаючы нікога. Это я сказал, это я так думаю, это я так считаю. Я, в этой гордыне. Але Господь нас так любіць па-отцоўскі, што кажа сынок, запыніся. Запыніся, паглядзі, што ты не прав. Это ты так лічыш. А ты пачаў ісці па галовам. А ты пачаў нішчыць другіх. Можа, несвядома. Але ў сваёй ганарлівасці ты забыўся разлічваць на маю ласку. Самаўпэўненасць давядзе цябе да згубы. І таму часамі Господь дапускае да нас маленькага цярпення, як можна сказаць, кары некай, да, такой для таго, каб мы задумаліся, запыніліся. Што не так? Это педагогія Божая. Отцовская педагогия Господа, Его провід, который кіруе и жадая для нас только добра. Запомните, Господь не может жадать нам зла. У Яго у сутнасці боскай нема гэтага. Ён абсолютный чисты дух любови. И Господь не может жадать зла. Поэтому розныя жыццёвыя сітуацыі, якія ўзнікаюць, нам дапушчаны для таго, каб мы задумаліся, пераасэнсавалі пэўныя жыццёвыя выбары і падумалі, што мы ўсё ж такі робім нешта не так. Слова Божа кажа, будьце цярплівыя да пакаранняў. Бог ставіцца да вас, як да сыноў. Чуеш? Ойченька, я ж так старалася, я ж так у пілігрымку пашла, я там яшчэ што-то, да, а ў мяне нешта такое сталася і так далее. І суперечнасць. Прагматычны погляд на Господа. Такое не можа быць. Так не можа быць. У Бога няма некага бартера. Як быццам ты заслугоўваеш на некую Божую любоў. Ты вот робіш так, і ты думаеш, што ўсё будзе па тваіх планах. Не, тут трэба вучыцца даверу. Калі нешта сталася, пачакай, прымі з пакорай, памаліся, даверся Господу, зразумееш, чаму так сталася. Потым зразумееш, чаму так сталася. Цяпер усялякае пакаранне здаецца не радасцю, а смуткам. Калі ў нас нешта здараецца, мы адразу падаем у такую роспач, смутак, а не, дзе мой Господь? Дзе мой Господь? Дзе мой Отец? Прыпомню вам, як д'ябал спакушаў Езуса ў садзе ў Аліўным, калі Езус цярпеў, калі астаўся самотны, і вучні драмалі там, да, пакінулі яго. І д'ябал пытаецца, а дзе твой Отец? Так спакушаў д'ябал Езуса, не? Каб усамніць у Отце. Езус сэрцам быў звязаны з Отцом. У пакоры прымаў цярпенне. Пазней яно прынясе мірны плён справядлівасці тым, каго выхоўвала. І ведаеце, цудоўна, што многія святыя, чытайце біяграфіі святых, многія святыя не толькі умелі перажыць некія выпрабаванні жыццёвыя так з пакораю, яны прасілі Бога аб цярпенні. Уяўляеце сабе? Яны прасілі Бога аб цярпенні, каб разам з Езусам церпячым спасаць сваю душу і дапамагаць іншым. Это таямніца, это не зразумець. Тут няма людской логікі. Тут не працуе логіка духа гэтага света, который кажа, только комфортнасць, только радасць, только ўсё. Не. Радасць и спокой — это только от Господа. Это все иллюзии, которые сатана там пользуется нашими страстями, эмоциями. Таму Слова Божа кажа, выпрастайце ваши опаўшыя руки и ослаблыя колени. Рабіце простыя сцежкі ногами вашими, каб кульгавы не збочыў, але каб выздаравіў. Знаете, калі мы пачынаем ісці не ў тым кірунку,
не ў Божым кірунку, а нам здаецца, все хорошо у нас. Оказывается, ты ідзеш уже не ў Божым кірунку, не? І потом раз, а Господь допускае нечае, кажа: сынок, запыніся, ты не туды пашоў. Ты не туды пашоў. Затрымайся, задумайся. Сатана мог тебе падмануць. Вы не ўяўляеце сабе, які ён лукавы. Як ён хітра, д'явол, хітра падманвае нас, дзяцей Божых, выкарыстоўваючы розныя гуманныя нават думкі, жаданні, іграючы на нашых страсцях. Таму, мае дарагія, яшчэ раз паўтару, адзіны шлях да Айца – Езус. Езус. І калі ў тваім жыцці духоўным ось это выпрабаванне, змаганне разам з Езусам ёсць, цешся, чалавек, цешся, Божы чалавек, не пагарджай тым пакараннем Божым. Але яшчэ раз паўтару, не ў людской логікі, але ў Божай логікі. І тады ты духоўна расцеш. Усе святыя, которые прайшлі шлях выпрабаванняў, яны ўсе духоўна раслі, учачыся пакоры, паслухмянасці і, самае галоўнае, чыстай любові. Чыстай любові навучыцеся толькі разам праходзячы цярпенні з Божым Сынам. Только так мы научимся любить. И снова же не сгаджается с нашей логикой. А это педагогия Божия. Аминь.